Евангелле паводле Марка. Езус, паклікаўшы зноў людзей, сказаў ім: «Паслухайце мяне ўсе і зразумейце. Няма нічога, што магло б, уваходзячы звонку ў чалавека, зрабіць яго нячыстым. Але тое робіць чалавека нячыстым, што выходзіць з яго». А калі Езус увайшоў у дом, пакінуўшы натоўп, вучні ягоныя спыталіся ў яго наконт прыпавесці. І ён сказаў ім: «Няўжо і вы такія някемлівыя? Ці не разумееце, што ўсё, што ўваходзіць звонку ў чалавека, не можа зрабіць яго нячыстым, бо не ў сэрца ягонае ўваходзіць, а ў страўнік, і выходзіць вонкі». Так ён прызнаў усялякую ежу чыстай. Далей сказаў: «Тое, што выходзіць з чалавека, робіць яго нячыстым, бо знутры з чалавечага сэрца выходзяць дрэнныя думкі, распуста, крадзеж, забойствы, чужалоства, сквапнасць, зласлівасць, падступнасць, бессаромнасць, зайздрасць, блюзнерства, пыха, глупства. Усё гэтае зло выходзіць знутры і робіць чалавека нячыстым».